Помнікі на плошчах, вуліцах, таксама як і назвы тых плошчаў і вуліцаў, то праява і выраз гістарычнай палітыкі дзяржавы, менавіта палітыкі гістарычнай памяці. Гэта таксама матэрыяльнае ўвасабленне гістарычнай і культурніцкай традыцыі, якая з'яўляецца нацыястваральнай. Памяць пра людзей, якія заслужыліся для свайго народа, гэты народ яднае. Помнікі ўжо пастаянна сваёй прысутнасцю ў публічных месцах нагадваюць пра гісторыю народа, пра людзей, якія стваралі, змагаліся ці зрабілі нешта важнае для ўсяго чалавецтва. У Беларусі ў гэтай справе ўсё моцна заблытана і перамешана. За чвэрць стагоддзя незалежнасці в Рэспубліцы Беларусь пастаўлена хіба некалькі сотняў помнікаў, калі лічыць розныя памятныя шыльды, барэльефы і да таго падобнае. А калі яшчэ дадаць помнікі савецкай эпохі, якія Беларусь адзіная ў свеце захоўвае і даглядае, то можна сабе ўявіць, наколькі краіна напоўненая помнікамі і знакамі гістарычнай памяці. Толькі памяць гэта трохі дзіўнаватая, бо па помніку далёка не заўсёды можна вызначыць, чыя яна, бо далёка заўсёды не беларуская. Напрыклад, помнікі Дзяржынскаму. Што ён зрабіў для Беларусі, акрамя таго, што тут нарадзіўся? Увёў расейска-бальшавіцкае ЧК з яго арыштамі і расстрэлами. Альбо шыльда і вуліца Мяснікова-Мяснікяна ў беларускай сталіцы. Той не толькі ў нас не нарадзіўся, але зрабіў усё, каб гэтай Беларусі не было. Я ўжо не кажу пра помнікі, вуліцы, плошчы Леніна ў галоўных цэнтрах гарадоў і мястэчак, а часта і вёсак краіны. У Беларусі за час панавання Лукашэнкі пастаўлены помнікі і расейскім царскім дзеячам і кату народаў Сталіну. Але шмат пастаўлена помнікаў і сапраўдным героям беларускай гісторыі. Вялікаму князю Альгерду, Давыду Гарадзенскаму, Ефрасіні Полацкай, Тадэушу Касцюшка і шмат каму яшчэ. Што адбываецца з помнікамі, а гэта значыць з гістарычнай памяццю нацыі ў Рэспубліцы Беларусь? Паводле якой логікі адныя ставяцца, а другія забараняюцца. Вось як памятная шыльда Беларускай Народнай Рэспублікі ў Менску. Што гэта за серыя помнікаў безаблічным героям, тыпа камандзіровачнаму, турысту, гандлярцы ці карове? Паспрабуем разабрацца на некалькіх прыкладах. Рэспубліка Беларусь – адзіная краіна ў свеце, якая не толькі захоўвае, але і ахоўвае помнікі камуністычнага часу. Аднак прайшло ўжо больш за чвэрць стагоддзя, як распаўся Савецкі Саюз, а Беларусь стала незалежнай, і ў ёй несумненна павінны з'яўляцца іншыя помнікі, як адлюстраванне ідэалогіі незалежнасці. Так як і ва ўсіх посткамуністычных краінах. Але ў Беларусі сталася інакш. Пасля некалькіх гадоў свабоды і адноснай дэмакратыі уладу ў краіне пераняў прэзідэнт Лукашенка, які хутка збудаваў аўтарытарны рэжым з ідэалагічнай апорай на камуністычную спадчыну. Таму помнікі камуністычных часоў не толькі захаваліся, але ставяцца новыя, нават тыя, ад якіх адмовіліся ў Савецкім Саюзе, менавіта помнікі Сталіну. З другога боку, незалежнасць дыктуе ўласную ідэалогію, і нават сярод дзяржаўных чыноўнікаў знаходзяцца беларускія патрыёты. Менавіта пры іх часта нябачнай навонкі падтрымцы у Беларусі пастаўленыя і надалей ставяцца сапраўды нацыянальныя помнікі. У адказ пра расейскія сілы, калі ім не ўдаецца не дапусціць беларускі помнік, стараюцца паставіць свой. У Беларусі ідзе сапраўдная вайна помнікаў. Яскравы прыклад Віцебск. Там гарадскія ўлады запланавалі помнік князю Віцебска 14 стагоддзя Альгерду Гедымінавічу. Супраць выступіла праваслаўная царква, і некалькі гадоў у цэнтры горада стаяў адно пусты пастамент. Калі нарэшце на ім паставілі помнік, то неўзабаве з'явіўся расейскі адказ, помнік расейскаму герою Александру Невскаму, які невядома ці ўвогуле калі-небудзь наведваў Віцебск. Перабор выйшаў у Магілёве, калі ўлады былі змушаныя прыбраць з помніка Пушкіна, падоранага расейцамі, радкі ягонага верша, абразлівыя для беларусаў.
А яшчэ ў Беларусі пры Лукашэнцы адбылася сапраўдная дэвальвацыя помнікаў як сімвалаў гістарычнай памяці. Паўсюдна па краіне пачалі з'яўляцца помнікі як элемент вулічнага дэкору. Гандлярцы, карове, турысту, камандзіровачнаму. Усіх пераплюнуў горад Бабруйск, які паставіў помнік літаратурнаму герою-крымінальніку, дробнаму ашуканцу Шуры Балаганаву. Асабліва выразна і кантрасна вайна помнікаў уяўляецца ў горадзе Полацку, самым старажытным горадзе нашай краіны, там, дзе пачыналася наша гісторыя, пачыналася Беларусь. Это відаць на кожным кроку. В гэтым горадзе месца дастаткова і повадаў дастаткова для дзясяткаў помнікаў, звязаных з беларускай дзяржавай. Яны ўзнікаюць, але вельмі павольна, як помнік Чаславу Чарадзею, напрыклад, як помнік крывічам, як помнік літары У, але адначасова тут узнікаюць помнікі абсалютна чужыя, чужой дзяржавы, як гэты помнік вайне 1812 года, героям вайны французска-расейскай, які быў знішчаны у 30-е гады 20-го стагоддзя, быў пастаўлены ў 1850 годзе у знак пашаны да герояў гэтай вайны па асабістаму загаду і рашэнню расійскага імперата Мікалая I. Быў цэлы комплекс такіх помнікаў пастаўлены па многіх мясцінах, дзе былі баі. У пачатку 30-х гадоў гэты помнік быў знішчаны, але ўжо ў незалежнай Беларусі у 2006 годзе было прынята рашэнне пра яго аднаўлення. Збіраліся сродкі для гэтага помніка. Быў пакладзены камень памятны, што тут будзе помнік гэты адноўлены. Былі ўзятыя сродкі з дзяржаўнага бюджэта, уключаны ў праект развіцця горада Полацка, праведзеныя археалагічныя раскопкі і адноўлены дакладна так, як ён выглядаў у 1850 годзе. Полацкае прадпрыемства спецыяльна асвоіла тэхналогію ліцця чыгуна, каб гэты помнік аднаўляць. Вот это залачоныя часткі, двуглавыя арлы рабіліся у Менску, у мастацкім кабінеце, дзе робяцца скульптуры. І несумненна, гэта помнік абсалютна не беларускі, несумненна, это помнік чужой дзяржавы. Калі ён адкрываўся у 1850 годзе, тут прысутнічаў наследнік трона расейскага, і гучалі такія словы да кадэтаў полацкіх звернута: «Да вас, воінаў рускага цара». На першы погляд, як нейтральны выглядае помнік Семёну Полацкаму у горадзе Полацку. На самой справе таксама удзельнік гэтай неаб'яўленай вайны помнікаў. Цікавая біяграфія гэтага чалавека. Гаврыла Самойлавіч Пятроўскі-Сітніяновіч, уніят, грэка-каталік паводле канфесіі. Трапіў у сваю жыццёвую складаную сітуацыю. Ён меў добрую адукацыю, быў таленавітым чалавекам. Вучыўся у тым ліку у Віленскай езуіцкай акадэміі. Але вось пачалася вайна з Масковіяй 1664-1667 года. Маскоўскія войскі акупавалі ўсю тэрыторыю краіны ў 1655 годзе, у тым ліку Вільні. І вось Сітніяновіч патаемна з Вільні прыбыў у Полацк, зарыентаваўся тым, што краіна занятая маскоўцамі, і вырашыў, што гэта назаўсёды. Ён патаемна праз асабістыя сувязі у полацкім багаявленскім манастыры стаў праваслаўным манахам у чэрвені 1656 года, а ўжо ў ліпені вітаў спецыяльнымі вершамі расійскага цара. Это называліся вершы «Метры на пришествие в отчистый град Полацк царя и великого князя Алексея Михайловича, все великие, малые и белые Руси самодержца». І пачаў дэманстравацца як гарачы прыхільнік маскоўскага цара, маскоўскага акупанта. Але вайна паступова пачала складвацца не на карысць Масковіі. Нашыя войскі вызвалялі горад за горадам, і тады скампраметаванаму Семёну Полацкаму нічога не заставалася, як эміграваць у Маскву. Там ён забіў кар'еру, стаў афіцыйна першым расійскім паэтам, выхавальнікам царскіх дзяцей. Сама хіба лепшая ацэнка этой асобы, неардынарнай таленавітай асобы, дадзеная беларускім філосафам Семёнам Падокшыным, які напісаў, што Семён Полацкі даў пачатак згубнаму для беларускай культуры працэсу эміграцыі дзеячаў у іншую культуру і іншую краіну. І таму помнік Семёну Полацкаму больш да месца ў Маскве і абсалютна, на маю думку, не да месца
у горадзе Полацку на цэнтральным яго пляцы. Гэты мемарыял савецкіх пагранічнікаў у Гародні таксама ўдзельнік вайны помнікаў, таму што гэта такі прыклад марнатраўства, фальсіфікацыі і неадэкватнага помніка. Па-першае, ён сімвалізуе Савецкі Саюз, ён навязвае да ідэалогіі Савецкага Саюза. Тут, як пішуць у тлумачэннях, паказаны 3 воіны-пагранічнікі. Камандзір, это, відаць, з пісталетам, палітрук, напэўна, з аўтаматам, і шараговы пагранічнік з трохлінейнай вінтоўкай. І напісана таксама, што тут 15 слупоў, якія сімвалізуюць 15 саюзных рэспублік, хаця на самой справе пры сёй страннасці мы налічылі ўсяго 13 слупоў. І тут яны сфальсіфікавалі. І гэты помнік пастаўлены ў незалежнай Беларусі 22 чэрвеня 2004 года. І ў чым яго неадпаведнасць і фальш, таму што ён навязвае да структуры Савецкага Саюза, якая фактычна трымала жалезную заслону. Галоўнай задачай якой было не толькі стрымліваць шпіёнскі націск і націск культуры гнілога захаду, але стрымліваць нас. Гэтыя людзі служылі імперіі савецкай, не пускалі нас у войны свет. Зразумела, помнік гэтым людзям ставіць нельга, і гэты культ пагранічніка быў створаны ў Савецкім Саюзе менавіта і працягнуты ў сучаснай Беларусі. Але дзе помнікі сапраўдным беларускім пагранічнікам? Бо па дакументах 17 стагоддзя вядомы нават спецыяльны тэрмін афіцэра-пагранічніка, который якраз пільнаваў мяжу з Расіяй. Это называўся рыскун. Уздоўж мяжы з расійскай маскоўскай дзяржавай функцыянавалі такія афіцэры-пагранічнікі рыскуны, задачай которых была ахова мяжы, разведка бліжэйшай тэрыторыі ворага яго варожых намераў. Такіх помнікаў праўдзівым беларускім пагранічнікам Беларусі няма, зато ёсць помнік імперскім гвардейцам. Беларуская вайна помнікаў адбываецца па тэрыторыі ўсей краіны ад крайняга ўсходу да крайняга захада. Яна відочна таксама тут у Гародні. Напрыклад, мы стаім каля сапраўды правільнага помніка, які быў адчынены 1 чэрвеня 2018 года і з'яўленне якога атрымалася дзякуючы супадзенню, можна сказаць, зорак. Таму што гэта помнік рэальнай гістарычнай асобе, якая рэальна заслужылася ў гісторыі краіны і ў гісторыі Гародні. Гэта князь Давыд Гарадзенскі, які жыў і дзейнічаў у пачатках 14 стагоддзя, па некаторых крыніцах быў зяцем Гедыміна. Ён быў кіраўніком Гародні, ён быў ваяводай Гародні, камандаваў замкам, ён хадзіў у паходы на Прусі, ён бараніў горад ад крыжакоў. Помнік узнік яму менавіта таму, што сышліся ўсе чыннікі. Гэта быў, па-першае, рэальны персанаж, па-другое, ён быў праваслаўны, пра што гаворыць імя Давыд, і ініцыятарам гэтага помніка выступіла праваслаўная царква. Як вядома, у нас праваслаўная царква ў Беларусі з'яўляецца неафіцыйнай дзяржаўнай, з'яўляецца цэнзарам, нават яна бласлаўляе падручнікі гісторыі у цяперашнім рэжыме лукашэнкаўскім. І яна, напрыклад, выступала і тармазіла устаноўку помнікаў Альгерду Віцебску, не дае паставіць помнік Міндаўгу у Наваградку, нібыта таму, што яны былі язычнікамі, яны не былі хрысціянамі, а ў сапраўднасці таму, што царква у нас праваслаўна расейская, а гэтыя дзеячы, Альгерд і Міндаўг, это не расейскія, часамі можна сказаць антырасейскія. А тут сышліся зоркі, таму што па некаторых звестках Давыд Гарадзенскі быў сынам пскоўскага князя Тімафея, нашага Даўмонта, які шануецца праваслаўнай царквой. Пастаўлены помнік добра, пастаўлены ў адпаведным месцы, зроблены з такога шэрага башкірскага граніту. Я веру сваім сябрам-мастакам, которые гавораць, што помнік сапраўды удалы, нягледзячы на тое, што знаходзіліся людзі, якім гэта не падабалася, і ў Гародні таксама. Усё змяшалася ў дацкім, прабачце, лукашэнкавым каралеўстве пад фармальнай назвай Рэспубліка Беларусь. Нібыта незалежная краіна, нібыта будуе сваю нацыянальную дзяржаўнасць. Але нацыянальная дзяржава патрабуе нацыянальнай ідэалогіі. У той час, як аўтарытарны рэжым у Беларусі робіць усё, каб яе не было.
Тым не менш, логіка развіцця нават фармальна незалежнай дзяржавы дыктуе сваё. Мільёны беларусаў, у тым ліку у вышэйшых пластах улады, хочуць быць і ёсць патрыётамі. Менавіта яны ставяць помнікі сапраўдным героям Беларусі, знакавым для нацыі падзеям. І другі бок – гэта калабаранты, так бы мовіць, калабаранты авансам, бо расійскай акупацыі яшчэ няма, а яны ўжо на яе працуюць. Менавіта калабаранты ставяць помнікі царскім губернатарам, расійскім казакам і чужым айчынным воінам. А яшчэ ёсць прарасійскія камуністы, падтрыманыя асабіста Лукашэнкам, якія змагаюцца за захаванне помнікаў Леніна і яго хаўручнікаў, плошчаў і вуліцаў іх імёнаў. Чацвёртая ўплывовая сіла – гэта расійская праваслаўная царква, неафіцыйны цэнзар беларускай гістарычнай палітыкі. Яна або бласлаўляе, альбо не, новыя падручнікі па гісторыі і новыя помнікі. Калі-небудзь гэты нарыў прарвецца, гной выціснецца, рана ачысціцца і пачне зажываць. Але колькі яшчэ народных сродкаў пойдзе на тое ачышчэнне і зажыўленне. Не сумняваюся, што беларуская вайна помнікаў закончыцца нашай перамогай. Будзе, як у еўрапейскіх суседзяў, калі выйдзеш на вуліцу, плошчу, азірнешся і пабачыш вакол свае помнікі і зразумееш, што жывеш у сваёй свабоднай, а не акупаванай краіне.